Адказнасць за скаргі ў тыктоку. Качанова выступіла з новай прапановай. Статус экстрэмісцкага фармавання для суполак калоніяў і СІЗА Беларусі. Людзі ў роспачы. Адказ на кантрабанду і мігрантаў. Літва пагражае закрыць мяжу. Вітаю, шаноўнае спадарства. Гэта аб'ектыў. Анастасія Русецкая. Запрашаю на выданне. Увесці адказнасць за непраўдзівую інфармацыю ў сацыяльных сетках. З такой прапановай выступіла старшыня Савету Рэспублікі Наталья Качанова. Гаворка пра публічныя скаргі беларусаў у прыватнасці ў тыктоку. Атрымліваецца за тое, да чаго раней заклікаў беларускіх жанчын Лукашенка, цяпер Качанова хоча караць, калі ўлады ўбачаць у гэтым недакладныя звесткі. Алесь Яшченко. Хочу жить и пить чистую воду. Социальные сетки – одна из немногих магчымасцяў расказаць пра свае праблемы. TikTok – самая популярная ў Беларусі. Паводле Data Reportal ёю карыстаюцца ажно 85% наших суайчыннікаў. 7:30 утра. Уехать на работу мы не можем. Комиссию эту, если бы мы в платную не записались, мы бы проходили ее месяц. Але падобныя ролики, оказывается, могуць перашкаджаць працы чыноўнікаў. На гэта ў эфіры дзяржаўнаму тэлеканалу паскардзілася старшыня Совету Республики. Мы сейчас работаем над законом об обращениях граждан. Конечно, должна быть все-таки у людей ответственность. Если ты уже через социальные сети, в публичное пространство выбрасываешь какую-то проблему, то эта информация должна быть абсолютно достоверной. Мэта ўзмацнення адказнасці за відэа ў тыктоку яшчэ больш запалохаць людзей, кажа юрыст Народнага антыкрызіснага ўпраўлення. Як жа найбольш верагодна будуць караць аўтараў няправільных ролікаў? Яны не хацяць, каб нейкі папулярны блогер, популярны спікер выказваў крытычныя для дзяржавы рэчы. І тут можа быць як по любым іншым палітычным артыкуле. Аднаму за яго даюць 15 сутак, другому за гэта даюць 8 гадоў. Увагу на відэа ў сацыяльных сетках топ-чыноўнікі звярнулі не ўпершыню. Да, я читаю, кто там тиктокается. Сёлета ў студзені Лукашенка з пагардаю выказаўся пра тых, хто ў тыктоку скардзіўся на непрыбраны камунальнікамі снег. Если он не может свой автомобиль очистить, лопату в руки взять, пусть ходит пешком. А ўжо ў сакавіку падчас віншавання жанчын рыторыка была іншая. Ну, у нас же тикток есть. Каждое утро читаю. Иногда до смешного доходит. Но если кто-то обидит вас, вы напишите мне. Сапраўды, ахвочых звярнуцца асабіста да Лукашэнкі знайшлося нямала. Почему в нашей стране не соблюдаются права детей-инвалидов и Конституция Республики Беларусь? Мой муж 40 лет пошел, весь упакованный, выиграл суд без всяких доказательств, документов. И с другой стороны я с целой папкой доказательств, документов, со свидетелями, я осталась ограбленной. Які ж яшчэ сэнс анансаваных Качанавай зменаў у закон аб зваротах грамадзянаў? Такія сігналы грамадства, якія ўлада спрабуе пасылаць, што ў цэлым улада зацікаўлена ў тым, каб атрымоўваць зваротную сувязь ад людзей па сацыяльных пытаннях, але без, так бы мовіць, у двух косцях перагібаў. Аўтараў нязручных для ўладаў відэа каралі і раней. Прыкладам, яшчэ 2 гады таму сілавікі затрымалі беларуса, які выкладаў у сацыяльныя сеткі ролікі пра кепскі стан дарог. Яго прымусілі выбачацца на камеру. Алесь Яшченко, Белсад. Архітэктурнаму бюро «Зробім архітэкс», у якім учора адбываліся масавыя затрыманні, давалі распараджэнне ўзяць на працу ідэолага. Набліжаны да сілавікоў тэлеграм-канал сцвярджае, прычына затрымання ў тым, што заснавальнік бюро Андрей Макоўскі напісаў пра гэта распараджэнне ў сацыяльнай сетцы «Трэц». З месяц таму Макоўскі напісаў, што ў кампанію прыйшоў ліст з загадам прыняць у штат ідэолага. Яго здзівіла, што такое патрабаванне выставілі прыватнай кампаніі. Затрыманне каля паўсотні працаўнікоў у офісе адной з самых вядомых архітэктурных студыяў Беларусі «Зробім архітэкс» адбылася учора. Забралі ўсіх, хто быў на працы, у тым ліку самога Андрэя Макоўскага. Функцыя ідэолагаў у першую чаргу кантроль, патлумачыў нам былы чыноўнік, спікер Каардынацыйнай рады Артём Брухан.
Зараз логіка сістэмы такавая, што трэба, каб ідэолагі рабілі тое ж самае і на асабістых прадпрыемствах, не дзяржаўнай формы уласнасці дзеля таго, каб не атрымалася, як яны кажуць, паўтарэнне 2020 года, што, кажучы, на некаторых прадпрыемствах будуць свае ўласныя думкі, якія разыходзяцца з дзяржаўнай палітыкай. І вось тут трэба паразуменне рэжыму, трэба працаваць з людзьмі, каб гэтыя ідэолагі прыходзілі і распавядалі, як усё ў Беларусі добра. Я не ведаю, ці спрацуе рэальна гэта на людзей, бо людзі ж не дурныя, яны бачаць, што адбываецца. Сталі вядомыя назвы ўсіх чатаў СІЗА і калоніяў, прызнаных так званымі экстрэмісцкімі фармаваннямі. У некаторых з іх, паводле праваабаронцаў з Мэйдэй, з'яўляюцца аднатыпныя паведамленні з нібыта ўказаннем ID карыстальніка. Іх публікуе новы удзельнік-бот, які стаў выконваць абавязкі адміністратара замест жывога чалавека. Што стала з адміністратарам, невядома. Ян Федарович паспрабаваў разабрацца, што пагражае удзельнікам чатаў і што ім рабіць цяпер. Родзічы арыштанта, у тым ліку палітвязняў, якія ўваходзяць у чаты СІЗА і калоніяў у сацыяльных сетках, апынуліся пад пагрозай крымінальнага пераследу. Многія ўсё яшчэ не могуць гэтаму даць веры. Хтосьці штосьці дрэннае пісаў, да чагосьці заклікаў? Што за ўтліт інфармацыі ідзе? Навошта людзей бударажыць? Не наводзьце паніку, мы ўсе сумленныя і нармальныя людзі. Просто хтосьці, як заўсёды, недзе нешта пачуў і не зразумеў. І панеслася, што за народ? У нас у чаце няма ніякіх СМС, прыкрываючы накіраванасці. Прадукты, перадачы і пасылкі, доўгатэрміновыя спатканні, кароткатэрміновыя спатканні, упакоўка. Што тут такога? Звычайны чат ПК. Напярэдадні стала вядома, што КДБ прызнаў экстрэмісцкім фармаваннем найбуйнейшы сярод родзічаў палітвязняў тэлеграм-чат СІЗО номер 1 Калядзічы. А разам з ім экстрэмісцкі статус атрымалі амаль усе чаты і інтэрнэт-суполкі калоніяў і СІЗА Беларусі. Агулам у спісе 10 тэлеграм-чатаў, 9 вайбер-чатаў, 3 суполкі ВКонтакце. Колькасць удзельнікаў у гэтых чатаў вагаецца ад сотняў да тысячаў. У каналах сваякі вязняў абменьваліся інфармацыяй, збіралі гайды, што дапамагалі арыентавацца пасля затрымання блізкага чалавека. У гэтых чатах у пераважнай большасці прысутнічаюць людзі, чые родныя сядзяць за кратамі не па палітычных артыкулах, а па абсалютна бытавых. І таму гэта кажа пра тое, што так, на Беларусь рэжым беларускі, ён менавіта баіцца любой некантраляванай самаарганізацыі грамадства, нават па такіх тэхнічных пытаннях. Першапачаткова КДБ не падаў назваў прызнаных экстрэмісцкімі тэлеграм-чатаў, а толькі іх ID. Без адмысловых ведаў карыстальнікі маглі нават не зразумець, што яны ўжо ўдзельнікі экстрэмісцкага фармавання. А гэта азначае ўсе магчымыя сёння ў Беларусі наступствы да 7 гадоў зняволення разам са штрафамі. На жаль, сітуацыя такая, што рызыкі вельмі вялікія для ўдзельнікаў менавіта гэтых чатаў, таму я б параіў выкарыстоўваць іншыя спосабы даведацца гэтую інфармацыю. Або ствараць нейкія іншыя каналы камунікацыі адзін з адным, альбо выходзіць на іншыя платформы. Некаторыя з чатаў самі адміністратары ўжо выдалілі, іншыя пакуль функцыянуюць. Як справаздачыцца праваабарончы цэнтр «Вясна», апошнім прыкладам масавага палітычнага пераследу ў Беларусі стала справа дваровых чатаў. Іх удзельнікаў абвінавацілі ў стварэнні экстрэмісцкага фармавання. Прыблізна 50 асобам ужо прысудзілі пазбаўлення волі. Ян Федарович, Белсат. Напружанасць на беларуска-літоўскай мяжы выходзіць на новы віток. Вільня разглядае магчымасць зноў абмежаваць рух праз мяжу з Беларуссю, ды ўзмацніць кантроль і абарону сваёй паветранай прасторы. МЗС Літвы выставіла ноту пратэсту афіцыйнаму Менску. Прычынай стаў запуск метэазондаў, якія парушылі літоўскую паветраную прастору, і новая спроба нелегальнай міграцыі з боку нашай краіны. Падрабязней у наступным матэрыяле. Літоўская служба аховы дзяржаўнай мяжы паведаміла пра беспрэцэдэнтны выпадак. Мінулай ноччу група мігрантаў прабралася ў Літву праз падкоп пад загародай, зроблены з беларускага боку. З тунэлю за некалькі метраў ад мяжы ў Віленскім раёне за лічаныя хвіліны выйшлі каля 30 чалавек.
Мы видим такую организованную акцию потому, что сегодня мы имеем так называемые шары с контрабандой, и так увеличилась нелегальная миграция, и другие, еще не все грузовики вернулись в Вильнюс и так далее. И в этом мы смотрим очень плохо. Да таго ж у ноч на 10 красавіка аэрапорт Вільні быў вымушаны спыняць працу з прычыны метэазондаў, якія выкарыстоўваюцца беларускім бокам для кантрабанды цыгарэт. На радарах зафіксавалі каля 20 такіх аб'ектаў. Вынік – скасавалі або затрымалі дзясяткі рэйсаў. Паводле Нацыянальнага цэнтру кіравання крызісам Літвы, некаторыя з метэазондаў маглі быць запушчаныя ў бок аэрапорту наўмысна. Конечно, будет вызывать наше Министерство иностранных дел временного поверенного Белорусской Республики и будет вручить ноту, потому что мы больше так ожидать не можем. Вяртанне ж да дыялогу паміж краінамі, якога прагне афіцыйны Менск, магчымае, калі Беларусь спыніць запуск праз мяжу метэазондаў з кантрабандай, верне цяжкавікі без штрафаў і спыніць поток нелегальнай міграцыі праз мяжу, адзначыла прэм'ер-міністрка Літвы Інга Ругініене. Па факце больш за 500 фураў застаюцца ў нашай краіне, а гібридныя атакі рэжым Лукашэнкі зменшыў, але не спыніў цалкам. Я думаю, что Минск вот на такую формулу навряд ці пойдзе. На якую пойдзе, складана сказаць. Ён вот робіць нейкія крокі па сваёй ініцыятыве ці па просьбе амерыканцаў, але ён іх робіць і, як той казаў, мяч на вашым баку. Вот позиция Минску. Позицию Минска, я думаю, узмацняе тое, что, магчыма, на Вільню оказывае ціск не толькі Мінск, але і Вашингтон. У сакавіку спецпасланнік ЗША Джон Коул наведаў Менск. Вынікам сталася вызваленне з беларускіх турмаў 250 палітвязняў і зняццё санкцыяў з калійнага сектару Беларусі ды некалькіх банкаў. Неўзабаве Коул даў інтэрв'ю літоўскаму медыа, у якім заклікаў Літву аднавіць сувязі з афіцыйным Менскам, бо беларускія калійныя ўгнаенні могуць быць карысныя для ЗША і павінны ісці праз порт Літвы. Минск, в принципе, назирая за этим диалогом поміж Вашингтоном и Вильней. И я думаю, что он имкнется не перегибать, что называется, кий, не перегинать кий, не робить этот тиск настолько мощным, как Вильня не могла пайсці на саступкі. Між тым, афіцыйны Менск працягвае ціск не толькі на Літву, але і на іншых суседзяў. За мінулыя сотні больш за 100 мігрантаў спрабавалі трапіць у Латвію. Гэта адзін з самых высокіх паказчыкаў за апошні час. У Польшы ж зафіксавалі масавы залёт кантрабандных метэазондаў з цыгарэтамі. Больш за дзясятак паветраных шароў перасеклі мяжу і прызямліліся ў розных памежных рэгіёнах. Частку з іх ужо знайшлі. Кантрабанду канфіскавалі, пачата расследаванне. Руслан Ігнатович, Павел Алейнікаў, Белсат. Александр Лукашенко прыняў даверчыя лісты ад 10 амбасадараў. Гэтак прызнанне легітымнасці Лукашэнкі пацвердзілі прадстаўнікі Босніі і Герцагавіны, Грузіі, Індыі, Лаоса, Малайзіі, Мьянмы, Пакістану, Японіі, Буркіна-Фасо і Кеніі. Падчас звароту да замежных гасцей Лукашенко запэўніваў: рэальная сітуацыя ў Беларусі, цытата, не такая, як выглядае звонку. Палітык падкрэсліў мірны характар сваёй палітыкі на кантрасце сітуацыі ў свеце. Один из крупных конфликтов полыхает у наших южных границ. Другой сеет бесчисленные жертвы и разрушения на Ближнем Востоке. Тем самым создают гуманитарные проблемы, давление на мировую экономику, угрозу энергетического и водного кризисов, предпосылки для новых волн беженцев. Что это? Тревожный набат, приближение очередной глобальной войны или уже ее проявление? Хочется верить, что человечеству хватит мудрости вовремя остановиться и направить силы на созидательные цели на земле и в небе. У Барысаве на прыватнай пілараме загінуў рабочы.
Яго прыціснула бервяном. Следчы камітэт Беларусі вядзе правяранне і спраўджвае умовы працы на прадпрыемстве. Трагедыя здарылася 9 красавіка. Падчас распілоўвання драўніны на станку мужчына зайшоў у працоўную зону агрэгату, дзе на яго скацілася бервяно і прыціснула. Медыкі, што прыбылі на месца здарэння, канстатавалі смерць рабочага. Паводле папярэдняй інфармацыі, 34-гадовы мясцовы жыхар парушыў правілы тэхнічнай бяспекі. На вуліцы Нямізе ў раёне гарадскога валу ў Менску гарэў аўтамабіль «Опель Зафіра». У соцсетках пішуць пра хуткія, пажарныя і слуп дыму. На відэа, што з'явілася ў соцсетках, чуваць асобныя выбухі, падобныя да выбухаў піратэхнікі. Пажар патушылі ратавальнікі. Цягам 12 хвілінаў на месцы працавалі 2 машыны. Кіроўцу, які спачатку спрабаваў самастойна справіцца з агнём, агледзелі медыкі. Ён не пацярпеў. Паводле папярэдняй інфармацыі Міністэрства надзвычайных сітуацыяў, пацярпелы аўтамабіль перавозіў скарыстаныя пальчыкавыя батарэйкі для утылізацыі. Яны маглі стаць і прычынай загарання, і крыніцай выбухаў. Ільготныя лекі стануць больш дасяжныя жыхарам сельскай мясцовасці. Да таго ж пашырыўся спіс хваробаў, пры якіх прадугледжаныя медыкаменты са зніжкамі. Адпаведная пастанова Савету міністраў сёння набыла моц. Што зменіцца на практыцы, распавядзем у наступным матэрыяле. Новая пастанова Савету міністраў абяцае спрасціць жыццё вясковым жыхарам. Ім мае стаць зручней атрымліваць свае бясплатныя лекі і прэпараты са зніжкамі 90 і 50%. Калі дасюль толькі паводле месца выпіскі ільготнага рэцэпту, то цяпер па ўсёй вобласці. Таксама змены мусяць дапамагчы вяскоўцам без доступу да аптэк. Паводле Белта, раней лекі ім маглі прадаваць медычныя працаўнікі, але толькі за поўны кошт. Ільготнае забеспячэнне лекавымі прэпаратамі ў сельскіх населеных пунктах, у якіх адсутнічаюць аптэкі, ажыццяўляецца медычным работнікам дзяржаўнай арганізацыі аховы здароўя або яе структурнага падраздзялення, размешчаных у сельскіх населеных пунктах, а таксама такім медычным работнікам падчас выязных медычных аглядаў насельніцтва. Што праўда, з тэксту пастановы не зусім зразумела, як гэта выконваць на практыцы, кажа доктарка Майя Церакулова. З ейнага досведу медыкі такие документы часами просто игнорировали, коли не было докладных тлумачений. Как это будет происходить? Теперь врачи, медсестры должны будут привозить в сельскую местность лекарства льготные? Нагрузка на систему здравоохранения и так немаленькая. Если сельские жители все равно должны приезжать в райцентр, чтобы прийти к своему врачу, какой смысл в этом? Они точно так же могут ходить в аптеку. Эти лекарства будут в кабинете у доктора лежать. Таксама ў дакумент дадаліся 12 новых хваробаў, якія даюць права на ільготныя лекі. Цяпер у спісе 126 цяжкіх, хранічных ці рэдкіх захворванняў. Гэта інфекцыйныя, онкалагічныя, генетычныя, аўтаімунныя, эндакрынныя і неўралагічныя хваробы. Это редкие болезни. Тяжелые, инвалидизирующие. То есть у нас есть льготные рецепты, детям, старикам, инвалидам, беременным женщинам, социальным категориям, и есть льготные рецепты при тяжелых заболеваниях. Препараты для лечения этих болезней просто не производятся в Беларуси. Потому что редко, нет смысла налаживать объемное производство, и обычно они закупаются из Америки, из Европы. У пастанове ж пра гэта сказана так. Калі доктар напісаў у ільготным рэцэпце гандлёвую назву прэпарату, то яго мусяць прадаць. Калі ж там міжнародная непатэнтаваная назва, то найперш прададуць лекі, атрыманыя праз дзяржаўны закуп. Пры іх адсутнасці беларускія медыкаменты за найменшую цану. Калі іх не будзе, найтаннейшыя лекі ў наяўнасці. Юлія Лабанова, Марыя Сысой, Белсат. У аб'ектыве на гэтым ставім кропку. Больш навінаў у нашых сацыяльных сетках і на старонцы Белсату. Інфармацыйны вечар працягне студыя Белсат, якую мы правядзем з Вітаўтам Сіўчыкам. Спадарства, і сёння мы маем надзвычайнае выданне. Як спыніць рэпрэсіі? Ці магчыма гэта ўвогуле без сістэмных зменаў у Беларусі? Наколькі моцная пагроза ўцягвання нашай краіны ў вайну? Як гэта перадухіліць? Гэтае пытанне і не толькі адрасуем адмысловаму госцю студыі Белсат, Алесю Бяляцкаму. Запрашаю застацца. Студыя Белсат праз імгненне запрашаем.
Гаспадарства. Тэма, якая, я думаю, кранула многіх, нават тых, хто ўжо прызвычаіўся, на жаль, да сумных навінаў пра рэпрэсіі ў Беларусі. Гаворка, вядома ж, пра прызнанне экстрэмісцкімі чатаў, у якіх камунікавалі родзічы вязняў, СІЗА альбо калоніяў. Цяпер удзельнікі гэтых суполак апынуліся пад пагрозай крымінальнага пераследу. Некаторыя з іх усё яшчэ не могуць у гэта паверыць. Тое, што не ўсе ўсведамляюць рэаліі цяперашняй Беларусі, добра відаць з некаторых каментароў. Хтосьці штосьці дрэннае пісаў, да чагосьці заклікаў? Што за ўтліт інфармацыі ідзе? Навошта людзей бударажыць? Не наводзьце паніку, мы ўсе сумленныя і нармальныя людзі. Просто хтосьці, як заўсёды, недзе нешта пачуў і не зразумеў. І панеслася, што за народ? У нас у чаце няма ніякіх СМС, прыкрываючы накіраванасці. Прадукты, перадачы і пасылкі, доўгатэрміновыя спатканні, кароткатэрміновыя спатканні, упакоўка. Што тут такога? Звычайны чат папраўчай калоніі. Напярэдадні стала вядома, што КДБ прызнаў экстрэмісцкім фармаваннем найбуйнейшы сярод родзічаў палітвязняў тэлеграм-чат СІЗО №1 Калядзічы. Да таго ж экстрэмісцкі статус атрымалі амаль усе чаты і суполкі калоніяў і СІЗА Беларусі. Гэта 10 тэлеграм-чатаў, 9 вайбер-чатаў і 3 суполкі ў кантакце. Колькасць іх удзельнікаў вагаецца ад сотняў да тысячаў. У гэтых чатах у пераважнай большасці прысутнічаюць людзі, чьи родные сидят за кратами не по палітычных артыкулах, а по абсолютно бытавых. І таму гэта кажа пра тое, што так, на Беларусь рэжым беларускі, ён менавіта баіцца любой некантраляванай самаарганізацыі грамадства, нават па такіх тэхнічных пытаннях. Першапачаткова КДБ не падаў назваў прызнаных экстрэмісцкімі тэлеграм-чатаў, а толькі іх ID. Без адмысловых ведаў карыстальнікі маглі нават не зразумець, што яны удзельнікі экстрэмісцкага фармавання. За што пагражае да 7 гадоў зняволення разам са штрафамі. Цяпер адвакат Дмітрый Лепрэтар рэкамендуе сваякам вязняў шукаць ці ствараць нейкія іншыя каналы камунікацыі. Некаторыя з чатаў ужо выдаленыя, іншыя пакуль функцыянуюць. Старшыня праваабарончага цэнтру «Вясна», лаўрэат Нобелеўскай прэміі міру, былы палітвязень Алесь Бяляцкі ўжо зараз з намі у студыі «Белсат». Сардэчна вас вітаем, вельмі цешымся, што вы побач. Добрый дзень, добрый вечар. Спадар Алесь, калі браць увогуле навіны, якія мы паказваем, апошнія ужо 5,5 гадоў, штодня мы гаворым пра рэпрэсіі, пра парушэнні масавыя правоў чалавека на тэрыторыі нашай краіны. Сёння інфармацыя пра тое, што рэжым прызнаў экстрэмісцкімі чаты сваякоў зняволеных. Што гэта? Нейкі разлік з боку тых, хто ўтрымоўвае ўладу, ці гэта праява нейкага садызму? Гэта запушчаны механізмы, рэпрэсіўныя механізмы, якія былі накіраваны найперш на актывістаў. Паступова гэтае кола рэпрэсій распаўсюджваецца. Оно ўжо пачало ўцягваць у сябе такія, здавалася б, зусім не палітычныя, як насамрэч ёсць аб'яднанні людзей, інфармацыйныя пляцоўкі, на якіх людзі абменьваюцца інфармацыяй. Я добра ведаю, што такія гэтыя чаты, бо і ў горадскай калоніі таксама быў чат сваякоў зняволеных, дзе яны абменьваліся вельмі бытавымі рэчамі. Калі прыём, што перадаваць, як лепей туды дабрацца да калоніі. Самыя элементарныя рэчы, яны важныя для сваякоў зняволеных звычайных, і раптам іх зрабілі экстрэмісцкімі. Што там можа быць наступнае, можна толькі здагадвацца. Гэта будуць чаты школы, ці чаты пад'ездаў, якія там ёсць. Дваравыя чаты ўжо даўно прызнаны экстрэмісцкімі. Так. ЖКХовскія чаты, што это можа быць такое? Відавочна, што КДБ, спецслужбы, хутчэй за ўсё, якія робяць маніторынг гэтых чатаў, яны ў прынцыпе не дазваляюць зараз аб'ядноўвацца людзям па любым прынцыпе. І ёсць такая група людзей, якія знаходзяцца там у бядотным становішчы, якія, можа быць, дзе-то што-то там ставіцца з насцярогай да ўладаў, хаця ніяк это не праяўляецца, бо это вельмі такія пабытовыя чаты. Но тым не менш, все роўна гэтыя пляцоўкі яны громяцца, і людзі трапляюць у экстрэмізм, і само паняцце экстрэмізма ў Беларусі оно становіцца ўсё шырэй і шырэй. Все большая колькасць людзей становіцца патэнцыйнымі экстрэмістамі. Фактычна ўлады спрабуюць
адасобіць людзей, зрабіць так, каб яны як мага менш мелі кантактаў паміж сабой, у прынцыпе ствараючы сітуацыю поўнага контроля над грамадствам. Ну, гэта характэрна ўрэшце для любога таталітарнага ці аўтарытарнага грамадства. Спадар Алесь, але паўстае пытанне рэакцыі таксама людзей, калі яны абсалютна наіўна кажуць пра тое, што мы ж нічога не зрабілі. Ці ёсць нейкі шанец, каб грамадства агулам зразумела, што знайсці ворага рэжыму дастаткова проста вызначыць, што сёння будзеш ты, а не для таго, каб ты штосьці зрабіў. Прычым гэта тычыцца не толькі сітуацыі, калі гэтыя чаты СІЗА і калоній прызналі экстрэмісцкім фармаваннем, але і сітуацыі, калі чалавек іншым шляхам застаецца, напрыклад, в Беларусі, спрабуе штосьці зрабіць. Гэта не важна, гэта можа быць для культуры і гэтак далей. Ён кажа, я ж нічога такога не раблю, мяне дакладна не возьмуць. Вось ці што мае адбыцца ў грамадстве, каб усё ж такі вот эту пагрозу адчуў кожны? Ну, урэшце рэшт такія, здавалася б, нерацыянальныя рэпрэсіі там ці удары па шырокай супольнасці людзей, яны ствараюць пачуццё страху ў грамадстве, напружанасці, непэўнасці такой, што будзе, што можна рабіць, што нельга рабіць. Это тое, што дабіваецца любая вот такая аўтарытарная сістэма. Калі любы чалавек не ведае, што з ім можа здарыцца заўтра. Вось. У нашай сітуацыі тут можна прыгадаць толькі сталінскія часы, калі таксама ствараўся такі кіруемы хаос, здавалася, калі незразумела, хто патрапіць пад рэпрэсіі, як это все будзе адбывацца, ну штось падобнае, толькі ўжо на іншым вітку гісторыі зараз спрабуе аднавіць беларускі рэжым. Разам з тым, вось вы згадалі сталінскі час, раней таксама гаварылі, што не было такіх рэпрэсіяў у нашай краіне ад часоў Сталіна. Але ў часы Сталіна людзі, беларусы былі ў такой сітуацыі, што не мелі магчымасці нічога змяніць. Ці тое, што цяпер адбываецца ў Беларусі ўнутры краіны, таксама настолькі заціснутая сістэма, што толькі знешні свет можа неяк нам дапамагчы? Ну, гісторыя звычайна не паўтараецца, она часам падобна вельмі всякі турма, то ж самае, там сидзеў у 11 годзе, праз 10 год зноў прыйшоў, здаецца, дэжавю, але ўсё роўна ўжо все па-рознаму. Тое самае з гісторыяй. Вось. І насамрэч, ну, мабыць, не зусім карэктна параўноўваць тыя рэпрэсіі 30-х гадоў, калі там людзі гінулі дзесяткамі, сотнямі тысяч, і сённяшнія рэпрэсіі, але тым не менш для сённяшняга ўзроўня, цывілізацыйнага ўзроўня развіцця Европы, Беларусь з'яўляецца часткай Европы, і гэта нонсенс, гэта выклікае вялікае абурэнне, таму што насамрэч такога нідзе няма, як у нас у Беларусі, на ўсім еўрапейскім кантыненце. Вось. І ну, якое тут трошка згубіў. Тут хутчэй пытанне пра тое, што калі настолькі цяжкія ўмовы ў нашай краіне, то як людзі ўвогуле могуць змагацца за свае натуральныя правы? Ну, я вёў да таго гаворку, што ну, сітуацыя ўсё ж такі не паўтаральная. У нас зараз ёсць значна больш магчымасці ўплываць на беларускае грамадства з-за мяжы, вось, і дзякуючы вашай тэлевізіі, дзякуючы іншым всемагчымым сродкам інфармацыі, соцсеткам там і гэтак далей, якія яшчэ працуюць на Беларусь. І ўрэшце самому стану беларускага грамадства, якое значна больш адукаванае і значна больш праеўрапейскае, чым гэта было там ва ўсе ранейшыя часы. Вось. Чаму і б'юць зараз этой рэпрэсіі, працягваюцца на працягу гэтых гадоў, таму што ўлады спрабуюць утаймаваць гэтую стыхію, якая яўна варожая да іх не ўспрымаюць рэальна як законную ўладу на Беларусі. Вось. І гэтыя рэпрэсіі з'яўляюцца адзіным сродкам для захавання беларускай улады на сённяшні дзень, інакш бы этой улады ўжо давно не было, таму што любыя выбары больш-менш справядлівыя прывялі б да змены гэтай улады. Спадар Алесь, вы кажаце пра тое, што можам уплываць, у прыватнасці праз тэлебачанне. Калі ж згадваць савецкія часы, то там было радыё. Таксама можна было ўплываць і даносіць інфармацыю, так як мы цяпер робім з дапамогай тэлебачання. Але наколькі агулам вы можаце ацаніць той уплыў, які здольны зрабіць на грамадства
Усё, што знаходзіцца за мяжой цяпер, гэта і медыя незалежныя, гэта і палітычныя сілы, гэта і праваабаронцы, а таксама недзяржаўныя арганізацыі, якія таксама былі вымушаныя з'ехаць з Беларусі. Вось гэты ўплыў, ці не існуем мы проста па розныя бакі мяжы і на гэтым кропка? Не, я так перакананы, што гэта не так. Па-першае, я сам, як быў яшчэ школьнікам, выхаваўся фактычна на радыё «Свабодзе» на «Голасе Америки», вось, і на BBC. Вось, і мы это все слухали, там гэтыя глушылкі бегалі з вэфам туды-сюды, лавілі гэтыя хвалі, вось тады это так было. Вось, і тады быў уплыў, але зараз значна больше. Значна больше, я это ведаю дакладна, таму што контактаваў там сотнямі зняволеных калоний і ведаю, што все больш-менш беларусы, якія больш-менш нечым цікавяцца, маюць выхад на незалежныя каналы, тэлеграм-каналы ці нейкія іншыя каналы інфармацыі, якія вось даюць эту інфармацыю. Зразумела, што зараз чалавек у Беларусі не мае на тэлефоне там 10, як раней, сайтаў, там каналаў, які ён гартаў, там глядзеў то, што яму трэба. Не, адзін. І можа адзін на сям'ю. Але яны, тым не менш, абменьваюцца гэтай інфармацыяй, і ад самых звычайных зняволеных я даведаваўся навіны, якія перадавалі іхнія сваякі там пры спатканнях, там, ці нават па тэлефоне проста гаварылі, што я пачуў тое, а гэта. Мне гэта перадавалі людзі, якія зусім не маюць адносін да палітыкі. Таму людзі ловяць навіны. І, як правіла, гэта прага злавіць новую інфармацыю, она ўзрастае, калі ў краіне ўзнікае ці палітычны, ці эканамічны крызіс. Людзі шукаюць выйсце з гэтай сітуацыі. А што нам рабіць, а куды нам кідацца, а хто нам дапаможа, а што мы можам пачуць, вось гэта як бы адназначна ёсць. І нават па маіх там выступах, інтэрв'ю, якія вось я даю за мяжою, мне таксама ідзе адваротная хваля, відна, што гэта все як бы існуе. Таму мы працуем не дарэмна, мы не працуем самі дзеля сябе, мы не працуем, апазіцыя не працуе для апазіцыі. Это трэба цвёрда разумець. Спадар Алесь, амаль 4 месяцы вы на свабодзе. Згадалі, што даеце інтэрв'ю замежным медыям, вас таксама прымаюць у еўрапейскіх краінах з гонарам. І таксама гэта гонар для нас, для беларусаў, што мы маем такога нобелеўскага лаўрэата. Хацеў вас таксама запытацца адносна вашага стаўлення, тое, што вы пабачылі, ацанілі, як еўрапейскія краіны ставяцца цяпер да рэжыму Лукашэнкі, да сітуацыі ў нашай краіне. Як вы лічыце, ці тое, што яны робяць, гэта правільна, няправільна, з санкцыйным рэжымам, з ціскам на рэжым Лукашэнкі? Магчыма, трэба яшчэ мацней ціснуць, а можа ісці на перамовы? Ну, тут багата ты пытанняў Вітаўт задаў, адразу на ўсіх на іх адказаць цяжка, но пакуль што пазіцыя еўразвяза ясна і зразумела, яны захоўваюць весь той аб'ём санкцый, які быў уведзены супраць рэжыма за удзел у вайне фактычнай, за дапамогу Расіі в этом канфлікце, за масавае парушэнне правоў чалавека ў Беларусі. Вось, і пакуль што пазіцыя такая. Хаця, безумоўна, тут трэба ўлічваць, што, па-першае, гісторыя ідзе наперад, і адныя падзеі змяняюцца другімі, і мы бачым вайну каля сябе ўжо 5-й год, якая ідзе каля Беларусі, мы бачым новыя канфлікты, якія разгортваюцца ў свеце, вось гэтую новую вайну в Іране, значыць, і, безумоўна, гэтыя падзеі, яны адсоўваюць нашыя праблемы, скажем так, на задні план. І моя задача зараз пры сустрэчах нагадваць, весь час паўтараць, што у нас сітуацыя не змянілася, на жаль. Мы кожны дзень маем і фіксуем все новыя парушэнні правоў чалавека ў Беларусі, і не гледзячы, здавалася б, на там і добрыя навіны, ну, у выніку якіх там я выйшаў на волю, мои сябры выйшлі на волю, але ж мы не забываемся, што толькі па спісах весны 913 чалавек зараз сидзіць палітычных зняволеных у турме. І адбываюцца весь час іншыя парушэнні, якія абмяжоўваюць волю, не даюць магчымасці людзям свабодна дыхаць. Вось пра гэта я кажу, і гэта ўспрымаецца з разуменнем, і гэта мы мусім нагадваць весь час. Калі мы хочам, каб пра Беларусь памяталі, каб Беларусь стаяла ў парадку дня еўрапейскіх палітыкаў, міжнародных арганізацый, то мы павінны пра гэта голасна гаварыць. З фактамі на руках, ну, гэтых фактаў, на жаль, у нас хапае.
Святар Алесь, вы акурат узгадалі добрыя навіны, калі палітвязні выходзяць на волю. І ў адным са сваіх інтэрв'ю вы кажаце пра тое, што гэта працэс нармальны, калі людзей вызваляюць. Але з іншага боку вы звяртаеце ўвагу на тое, што трэба ісці на крок наперад для таго, каб увогуле спыніць рэпрэсіі ў Беларусі. На вашу думку, за кошт чаго гэтага можна дасягнуць у цяперашняй сітуацыі? Ну, ведаеце, калі мяне выпусцілі, я быў рады, але адразу з'явілася пачуццё такой віны пэўнай перад тымі, якія сядзяць. Бо як бы это такая, ну, у пэўным сэнсе латарэя, кагосьці выпусцілі, кагосьці не. З нашай калоніі, дзе было там каля 20 палізняволеных, падчас майго выпуску выпусцілі 2 чалавек толькі, ну, астатнія, што горшае, там тут незразумела эта вся сітуацыя. Таму, безумоўна, я асабіста вітаю вось гэты працэс вызвалення палізняволеных, он вельмі важны і для беларускага грамадства, і для гэтых людзей, якія церпяць ні за што фактычна, для іх сем'яў, для іх родных. Это вельмі важна для ўсіх. Это нас всіх робіць неяк, ну, стабільней, спакойней, тому што, ну, кепскія навіны, яны прыбіваюць, а хорошыя навіны, яны все ж таки даюць нам нейкае спадзяванне, энергію, вось, аптымізм, і хай сабе, вот, яно ідзе зараз адна рука, як бы робіць адно, другое, но тым не менш, все роўна нейкія добрыя навіны, яны вот пайшлі. І я вельмі спадзяюся, што гэты працэс палізняволеных все ж таки так, як запланавалі амерыканскія дыпламаты, і он будзе і ісці, што будзе выходзіць наступная група, і, можа быць, у бліжэйшыя месяцы выйдуць і ўсе палізняволеныя, ну, прынамсі тыя, хто зараз сядзіць, бо, ну, працэс жа ж у нас такі. Адных выпускае, другіх садзіць, адных выпускае, другіх садзіць. Вось, то, канешне, трэба дабівацца спынення рэпрэсіі, трэба дабівацца спынення этой рэпрэсіўнага механізма. Урэшце, я думаю, гэта все разумеюць. І вот зноў вяртаюся да пытання санкцый, бо выпуск палізняволеных ідзе за адмену санкцый, прынамсі з амерыканскага боку, пашлі адмена санкцый, нас абмянялі на калі, на ўгнаенні, кагосьці на самалёты, ну, трэціх на параходы, можа, абмяняюць. Ну, ідзе такі гандаль, можна сказаць, так? Но з другога боку, калі ты гандлюеш з тэрарыстамі і калі ты вядзеш перамовы з тэрарыстамі, то ты ім таксама штосьці даеш узамен за заложнікаў. Вось нашыя палізняволеныя — это рэальныя палонныя, гэта заложнікі гэтага рэжыма. І іх трэба выцягваць. Вось, няхай такім чынам, але гэты працэс ідзе, і дзякуй Богу. Але ён мае ісці толькі з боку Злучаных Штатаў Амерыкі, ці ўсё ж такі Еўропа мае да гэтага далучыцца, як прапануюць некаторыя палітыкі, што ўсё ж такі зразумела, што Лукашэнку перашкаджаюць і баляць больш еўрапейскія, а не амерыканскія санкцыі. Ну, у мяне асабіста было такое заўсёды двайное пачуццё. Так, нас вызвалілі, але што по вялікім рахунку змянілася ў краіне? Да нічога. Вось, она як была вот такая вся заціснута, і я там неаднойчы чуў ад людзей гэту ўжо ісціну, што вся Беларусь — это одна вялікая турма. Вот мы сидзім маленькай, вось, хтосьці сидзіць яшчэ ў меншай там ШИЗО ПКТ, а вот вся Беларусь — это вялікая турма. Вось, то гэта застаецца. І, канешне, не было б гэтых санкцый, то нас бы не выпусцілі. Таму што на сённяшні дзень, а што можа прымусіць Лукашэнку, апроч эканамічных і палітычных санкцый, пачаць вот выпускаць, паціху цыркаць тых палізняволеных? Да нічога. Яны адчуваюць сябе камфортна, яны кантралююць там і бізнес, ягонае кола там мае, жыве вельмі добра, ім это все, так сказать, там павышэнне коштаў, все это іх не датычыць, яны ўжо жывуць там пры камунізме, які яны, так сказать, хацелі пабудаваць. Яны працягваюць пры ім жыць. Вось, адзінае, што можа прымусіць іх змяніць эту сітуацыю, это пазіцыя, цвёрдая пазіцыя еўразвяза менавіта. Таму што, ну, вот вы як бы правильно говорите, што это быў асноўны эканамічны партнёр, ну і, безумоўна, палітычны ціск, які аказваюць далей краіны еўрапейскага звяза, яны вельмі важныя. Таму ёсць пэўнае стамленне, трэба сказаць, у еўрапейскіх палітыкаў. Гэта мы бачылі, дарэчы, не адзін раз. Вось прыходзяць новыя палітыкі, а мы тут все зробім па-іншаму, мы знойдзем магчымасць там зачапіць это Лукашэнку. Лукашенко ўжо такіх 5 перажыў на вашым пасадзе, і ён ведае, як з вамі гуляць, вось, каб і сваю пазіцыю захаваць, і нічога не аддаць замен. Вось гэта як бы трэба даводзіць, ну і гэта я таксама спрабую патлумачыць, што
рэжым трэба, ну, як бы некая доўгатэрміновая палітыка. Нельга змяніць сітуацыю Беларусі за сёння. І нам таксама не трэба спадзявацца, што мы вот возьмем і зменім яе заўтра. Не, нам яшчэ прыйдзецца папрацаваць. А это еще удакладненне. Вы кажаце, доўгатэрміновая палітыка, а яна ёсць? Нам яна трэба, і нам трэба дабівацца, каб яна была ў адносінах да Беларусі. І зноў жа ж пра гэта я кажу, што вельмі важна ў нашай сітуацыі працягваць ціск на рэжым, на Лукашенка і на яго асяроддзе, не рабіць гэты ціск на беларускіх грамадзян, даць магчымасць людзям зноў адчуваць вось гэтую цеплыню, якую даваў на працягу апошніх гадоў еўрапейскі звяз для беларусаў. Гэта візы, гэта магчымасці ездзіць, гэта магчымасці кантактаў. Яны надзвычай важны для беларускага грамадства, асабліва зараз, калі мы знаходзімся ў такой цяжкой сітуацыі, і людзі павінны мець вось эту аддушыну і атрымліваць інфармацыю, і абменьвацца там кантактамі, ездзіць да сваякоў і проста ў госці, і вучыцца. Вось все это вельмі важна. Вось. Ну і з другога, і трэці пункт вельмі важны, это, канешне, падтрымка актыўных грамадскіх сіл, якая зараз вымушана была за апошнія гады выехаць з Беларусі, бо сітуацыя такая, што ў Беларусі зараз легальна і галосна нічога немагчыма рабіць. Калі згадваць папярэднія спробы дамовіцца з Лукашэнкам, падаецца, што калі раней выпускалі палітзняволеных, гэта 2008 год, альбо калі таксама вас вызвалялі раней, ўсё ж такі сам узурпатар рабіў нейкі крок наперад, і тады заходні свет рабіў пэўную саступку. Цяпер, прынамсі, такое робіцца ўражанне, што рэжым чакае вось ад еўрапейскага звязу, ад Злучаных Штатаў, што Вашынгтон, Бруссель зробіць нейкія крокі, і толькі тады ён, скажам так, палепшыць жыццё альбо зробіць жыццё трошкі больш выносным для сваіх жа грамадзянаў. Ну, цяжка тут як бы меркаваць, што яны трымаюць там вельмі моцную пазіцыю. Паглядзіце Расію побач, там палітвязні все пераважна сядзяць. Іх там выпусцілі пару десяткаў чалавек, на этом як бы все размовы пуцінскага рэжыма там і з еўразвязамі, з Амерыкай на этом скончыліся. У нас тут як бы трошкі зараз з'явіўся свой трэк. Вось, і гэта вельмі добра, таму што ёсць магчымасць, прынамсі, спадзявацца, што палітвязні в Беларусі выйдуць, можа быць, амерыканскім дыпламатам удасца дабіцца змягчэння гэтых рэпрэсій, паглядзім. Но з другого боку, не трэба спадзявацца, што гэта дакладна будзе, таму што неаднойчы Лукашенко ўжо падманаваў, гэта ёсць неад'емная рыса ягонай палітыкі, трымацца пры ўладзе любым чынам, калі зноў ён адчуе хоць нейкую, хоць маленькую небяспеку для сваёй улады, гэты ціск рэпрэсій узмоцніцца, он павялічыцца, у меня няма ніякага сумневу. Ёсць яшчэ аргумент, калі казаць таксама пра Расію, што заходнія эканамічныя санкцыі заганяюць нашу краіну ў яшчэ большую залежнасць ад імперскай Масквы. Вядома, што чым больш залежнасці ад Расіі, тым менш таксама правоў чалавека ў Беларусі. Так было ў нашай гісторыі не раз. І ў гэтым кантэксце, ці гэты аргумент мае рацыю, на вашу думку, што можа ўсё ж дзеля будучыні краіны, дзеля лепшай сітуацыі з нашай незалежнасцю варта тут пайсці на нейкія саступкі? Ну так яно не атрымліваецца, на жаль, таму што в адносінах з Расіяй у Лукашенка свая палітыка. І абсалютна ніхто зараз на яе не ўплывае, і амерыканцы у тым ліку таксама. Нават вызваленнямі палітзняволеных. Гэта іншы трэк, але што датычыцца дамоўленасцяў Лукашенка з Расіяй, яны выконваюцца. І стан на сённяшні дзень незалежнасці нашай, ён такі бядотны. Мы фактычна з'яўляемся паўкаланіяльнай краінай на сённяшні дзень, не маючы ні сваёй асобнай вайсковай палітыкі, ні сваёй эканамічнай палітыкі, моцна залежачы ідэалагічна ад Расіі. Мы бачым, што зараз робіцца паступова, ідзе гэта русіфікацыя, прычым не паступова, а вельмі актыўна ідзе апошнімі часамі. І гэтыя працэсы Лукашенко ўхваляе. Ён фактычна за эту танную нафту, танная нафта бывае толькі, як кажуць, як той бесплатны сыр у мышалоўцы, такая ж танная нафта. Ён прадае беларускую душу. І гэта вялізная пагроза для нашай будучыні, для будучыні ўсяго беларускага народа. Калі казаць пра пагрозу,
Вас намінавалі ўзнагароду, скажем так, завочна ўручылі Нобелеўскую ў 22-м годзе, калі распачалася поўнамаштабная агрэсія Расіі супраць Украіны. І вось ужо мінула 4 гады, і эксперты спрачаюцца, ці Беларусь можа таксама яшчэ мацней увязнуць у гэтай вайне, непасрэдна далучыцца. Ці вы, назіраючы за тым, што адбываецца, бачыце такую пагрозу? Ситуация была вельмі небяспечная ў 22-м годзе, калі пачалася вайна, і тады, седзячы ў СІЗА, там это былі самыя такія жахлівыя першыя месяцы, калі было ўвогуле незразумела, як пойдзе гэты ваенны канфлікт ва ўкраіне. Таму што было зразумела Пуціна падмяць Украіну, зрабіць а-ля Беларусь вось такой другой, вось зрабіць фактычна яшчэ адной каланіяльнай фактычна краінай. Вось, і гэта была як бы імперскія амбіцыі Пуціна. Яны наткнуліся на вельмі жорсткі і упарты супраціў украінскага народа. Это не, безумоўна, не толькі там украінскія эліты ваююць, як бы простыя людзі вось, за незалежнасць Украіны. І гэтыя планы, яны як бы пасталі пад пытаннем. Мне падаецца, што ў цяперашні час беларускія ўлады разумеюць, ну, пэўна, авантурнасць вось гэтай рэчы, але проста так за яе адысці не могуць, таму што ёсць і дамовы, ёсць і палітычныя абяцанні, ёсць, рэшце-рэшт, той абавязак, які Лукашенко даў у 20-м годзе, вось калі ён застаўся для ўлады. Ну, мы ж разумеем, што не было б тады падтрымкі Пуціна, то гісторыя Беларусі зусім пайшла бы па іншым накірунку. І ён вымушаны зараз гэта плаціць вось незалежнасцю Беларусі. Ну, дзякуй Богу, не все ж таки не перасякаючы гэтай апошняй лініі, вось не ўцягнуўшы нашу вайну канфлікт па поўнай праграме. Таму я думаю, што ну, пагроза ёсць, але на сённяшні дзень яна меншая, чым яна была там 2022 годзе. Калі мы кажам пра пагрозы, таксама варта ўзгадаць ядравую зброю на тэрыторыі Беларусі і арэшнік. Тое, што некаторыя эксперты называюць прывідам, бо сцвярджаецца пра адсутнасць доказаў на тое, што сапраўды на тэрыторыі Беларусі гэта размешчана. Як вам гэтая сітуацыя бачыцца? Ну, мне бачыцца, што Беларусь становіцца все больш такой лялькай, там, разменнай картай там, у руках Пуціна. Тут можно параўнаць это таксама і з гэтымі гібриднымі атакамі, і з этой некантралюемай міграцыяй. Я таксама думаю, што гэта все распрацоўвалася там расійскім ФСБ, а выконвалася ўжо на тэрыторыі Беларусі там рукамі беларускіх спецслужбаў ці нават і не толькі імі. Вось это все агульная палітыка России разбалансаваць вось стабільную сітуацыю ля межаў Еўросаюза, стварыць ее непэўнай, а размяшчэнне ядзернай зброі нам ввогуле накрывае всю Европу. І калі там я размаўляю з палітыкамі і кажу, што а вы ведаеце, што она там даляціць да самага крайняга кутка Норвегіі гэта ракета, адразу пачынаюць разумець, што так, это як бы становіцца праблема беларускага рэжыма, становіцца праблемай ўсёй Европы. Вось. І гэта сапраўды напружвае весь еўрапейскі кантынент. Вось. Ну, зразумела, што Беларусь тут не першая скрыпка вот в этой агульнай гульні, якую вядзе зараз рэжым Пуціна. Калі вяртацца да пачатку нашай размовы і сваякоў вязняў, мы ведаем, што ёсць такая інфармацыя. Многія людзі, родзічы, баяцца паведамляць, што іхны сваяк знаходзіцца ў турме з палітычных матываў. Думаюць, што гэтым зробяць яшчэ горш. Што б вы маглі параіць у гэтай сітуацыі? Не хаваць ні ў якім выпадку гэтую інфармацыю, ні ў якім выпадку. Это я ў гэтым перакананы, займаючыся дапамогай адсочваннем лёсаў палітвязняў на працягу 30 гадоў, а ў гэтым месяцы, дарэчы, праваабарончую цэнтру «Весна» 30 гадоў, вось, мы ўваходзім у такі юбілей, вось весь час як бы змагаючыся за правы чалавека, ўрэшце амаль усе апынуліся за межамі Беларусі, нашае змаганне працягваецца, то вяртаючыся да тых людзей, якія апынуліся вось у турме, ні ў якім выпадку не хаваць эту інфармацыю. Бо здавалася, ты можаш яму нечым пашкодзіць, там людзі баяцца, што можа я там мы штосьці скажам, а яму там горш будзе. Ему не будзе горш, калі пра яго ведаюць. Это жалезнае правіла. Это жалезнае правіла, якого трымаюцца нават зэкі звычайныя, не палітзняволеныя. Калі чалавек трапляе ў ШИЗА, першае, што он робіць, туды он заходзіць і крычыць там: я такі-то з такога-то атрада, каб людзі ведалі, што он там ёсць, каб он нікуды не знік, каб яго не засунулі кудысьці туды, што потым мы адтуль яго не дастанем. Вот, не трэба ствараць такіх патэнцыйных нават шансаў, не даваць такіх шансаў для беларускіх гэтых карных органаў.
чым больш празрыстая сітуацыя, тым горш ім маніпуляваць палітычнымі зняволенымі. Разам з тым, Улась Лапковіч, ваш калега з праваабарончага цэнтру «Вясна», некалькі разоў падкрэсліваў у інтэрв'ю, што згадкі пра палітвязняў у медыях могуць ім нашкодзіць, прывесці да дадатковых здзекаў, але ў такой сітуацыі, якая, скажем так, у двукосцях зброя застаецца ў беларускае грамадства, акрамя інфармацыі. Ну, ведаеце, у канкрэтных выпадках людзей могуць караць. Так? Я памятаю свой першы тэрмін, калі да мяне падыходзілі таксама, а што это ваша жонка там пра вас сказала? Пазваніце ёй, скажыце, каб яна больш не гаварыла. Ну, я адгаворыўся, кажу, вось у вас тэлефон, званіце ёй самі. Там я як бы званіць ёй не буду, бо я гэта не чуў, не ведаю, што вы тут мне гаварыце. Могуць караць, так, рэальна. Але гэтыя караны не параўнальныя з тымі больш сур'ёзнымі наступствамі, якія могуць наступіць, калі улады рэальна будуць распараджацца жыццямі людзей, пра якіх ніхто не будзе ведаць. Это вельмі страшная сітуацыя. Нам не трэба яе дапускаць ні ў якім выпадку. Рэпрэсіі закранаюць абсалютна розныя сферы грамадства, сферы дзейнасці і парушаюць розныя правы людзей, у тым ліку рэлігійныя. Вось стала вядома, што на Берасцейшчыне зліквідавалі ўсе грэка-каталіцкія парафіі. Верхоўны суд адхіліў скаргу вернікаў на пастанову аблвыканкаму пазбавіць супольнасцю Берасці рэгістрацыі як рэлігійнай арганізацыі. Раней мясцовыя ўлады ліквідавалі уніяцкую парафію святых Кірыла і Метода ў Баранавічах. Сітуацыя падобная, як і ў Берасці, і ў абодвух выпадках прычыны невядомыя. У адной з пастановаў вернікі заўважылі фармулёўку аб, цытата, «пагрозе нацыянальным інтарэсам». А вось грэка-каталіцкая парафія ў Івацевічах летась не прайшла перарэгістрацыю. Цяпер грэка-каталікі рэгіёну не маюць права збірацца на набажэнствы ў сваіх святынях. Адметна, што гэта адбылося пры новым апостальскім нунцыі ў Беларусі Ініяцыё Шэфаліі, які сам з'яўляецца грэка-каталіком. Спадар Алесь, тут, на жаль, такі сумны сімвалізм, бо акурат у Берасці унію падпісалі ў Вялікім княстве літоўскім. Але што гэта за такая дэманстрацыя свету? Бо рэпрэсіі супраць хрысціянаў такія структурныя. Ну, гэта ж будзе ў розных справаздачах. Гэта ўсе пабачаць, навошта гэта рабіць? Зачистка працягваецца. Лукашенко сказаў, што я зачышчу Беларусь, ось ён працягвае зачыстку, калі ён бачыць хаця б нейкія малыя моманты, вось я і казаў пра гэта, магчымы патэнцыйна супраціву ці незадавальненне ўлады. Гэта зараз проста знішчаецца і вось ставіцца ў умовы немагчымасці існавання ў Беларусі. Я згадаў бы тут таксама незразумелы арышт ксяндза Анатолія Парахневіча вось на Міншчыне. Вось ўлады ўспрымаюць католікаў і грэка-католікаў асабліва як ненадзейны элемент. Вось, ну і такім чынам проста пазбаўляюць іх легальнай магчымасці маліцца. Вось, і, безумоўна, гэта парушэнне, зноў парушэнне вось гэта абсягу правоў чалавека ў Беларусі, вось, і ну, як бы ставіць яшчэ раз пытанне пра тое, што дамаўляцца з гэтым рэжымам пра штосьці, ну, вельмі складана. Гэта пры тым, што апостальская сталіца Ватыкан працягвае руку рэжыму Лукашэнкі, не застаецца закрытай для нейкіх размоваў. Прыязджаюць спецпасланнікі папы ў Беларусь, і тут такія нумары выкідвае рэжым. Ну, мы ж бачым, што робіцца і з чырвоным касцёлам Менску, які дасюль не запрацаваў, вось, таму што вот, асабіста, мабыць, не спадабалася там Лукашэнку вось, та грамада верніка, якая збіралася ў чырвоным касцёле яшчэ ў 2020 годзе. Вось. Гэта помста, як яны называюць, значит, нетрадыцыйным рэлігіям, вось, хаця сапраўды уняты маюць у нас вельмі глыбокую гісторыю Беларусі, там больш за 500 гадоў ўжо. Спадар Алесь, напрыканцы нашай размовы хацелася б ўсё ж такі пачуць словы аптымізму, таму што без таго, каб бачыць, да чаго мы ідзем, ісці наперад немагчыма. Мы бачым, што беларусы спадзяваліся пасля 20-го хуткіх перамен да лепшага, а так не адбылося. Што б вы параілі цяпер беларусам, каб захаваць сябе? Чакаем, набіраемся сіл, чакаем наступнай хвалі актыўнасці і магчымасцяў, бо яна, безумоўна, прыйдзе, вось так, як было ў 2020 годзе, яно паўторыцца, толькі нам трэба ўлічыць сапраўды негатыўны вопыт, вось, все, што ў нас было лепшага, ўзяць з сабой і дабіцца
якасных пераменаў у Беларусі. Як яны адбудуцца, калі яны адбудуцца, гэта ніхто не ведае. Таму трэба набірацца сілы, працаваць. Спадар Алесь, дзякуй вялікі, што сёння завіталі ў нашу студыю. Алесь Бяляцкі, праваабаронца, нобелеўскі лаўрэат, былы палітвязень, быў госцем эфіру студыі Белсат. Дзякуй. Спадарства, цяпер наша сталая рубрыка «Навіны рэгіёнаў». У Бабруйску новыя аўтобусныя маршруты не пратрымаліся і месяца, паводле чыноўнікаў, з прычыны нерэнтабельнасці. На пачатку сакавіка, рэагуючы на звароты жыхароў Кісялевічаў, маршрут нумар 22 перанакіравалі на вуліцы Менскай, каб аператыўна дастаўляць людзей да прамысловых прадпрыемстваў. Аднак гэты маршрут пасля зменаў паказаў быццам бы толькі 22% акупнасці. Цяпер ён ходзіць як раней. Тэставы ж маршрут нумар 21 увогуле закрылі. Яго максімальная самаакупнасць была 5%. Жыхары нязгодныя, кажуць, што праблема не ў попыце, а ў раскладзе. Маўляў, калі б аўтобус хадзіў не толькі а 6 і 7 раніцы, людзі б ездзілі, і 2 разы на дзень гэта не паказнік. Людзі таксама скардзяцца на дрэнную інфармаванасць пра новыя маршруты. Іншыя адзначаюць праблему з праязнымі. Калі чалавек аплаціў праезд на месяц наперад, адсутнасць наяўнай выручкі ў кіроўцы не азначае пустога салону. Пытанне выклікае і логіка рэнтабельнасці. Грамадскі транспарт – гэта сацыяльная паслуга. Калі ацэньваць кожную лінію як камерцыйны праект, то ў стратных раёнах аўтобусы можна не запускаць увогуле. А ў аграгарадку, альбо, па-людску кажучы, вёсцы, занарач людзі скардзяцца. Жывём за 300 метраў ад возера нарач, але не можам да яго дабрацца, бо сцежкі зараслі, бераг забалочаны, вакол здраўніцы ды санаторыі, праз іх тэрыторыю прайсці нельга. Жыхары будуюць самаробныя масткі, але яны небяспечныя. Паводле мясцовых людзей немагчымасць выйсці да вады і адпачыць дэматывуе маладыя сем'і і спецыялістаў замацоўвацца ў сельскай мясцовасці. Людзі ўпэўненыя, што адзін добраўпарадкаваны праход быў бы больш бяспечны за стыхійныя сцежкі. Звароты ж да чыноўнікаў застаюцца без выніку, а чыноўнікі спасылаюцца на статусы і абмежаванні нацпарку Нарачанскі і водаахоўную зону. Не тое, што лазу, а нават чарот у возеры мы прыбраць не маем права, заявіў старшыня сельвыканкаму Уладзіміра Зеленкевіч. Любыя ж працы, маўляў, могуць запатрабаваць стварэння поўнай пляжнай інфраструктуры. У выніку жыхары застаюцца без доступу да возера, а мясцовыя ўлады могуць і далей спасылацца на законы. Вось жыхар Мядзела ледзь не пацярпеў, сустрэўшыся з ласём. Мужчына здымаў відэа і хацеў падысці бліжэй да жывёліны, але лось пачаў яго пераследаваць. Давялося ўцякаць. Відэа хутка набрала дзесяткі тысяч праглядаў у каментарах, і жарты, і папярэджанні. Эксперты нагадваюць, лось – адна з самых небяспечных дзікіх жывёлін у Беларусі. Ягоныя паводзіны непрадказальныя, атакі могуць быць смяротнымі. Без каментара. О, якія рогі ў яго ёсць. Булацыя. Коща. О, у Мядзеля рушны лосяра. О. Все, пошел, я пошел, не надо. Конечно, не надо, ты меня любишь. Лучше от него ушел. Бачите, такі моцны журналісцкі пачатак. Ведаеш, я некалі таксама сустрэў 2 слоноў, калі быў у грыбах, прабачце, слоноў, ласёў, 2 ласёў, але я не рызыкнуў падысці, фотку, што, праўда, зрабіў, але відэа ўжо не здымаў. Але ўсё ж такі будьце асцярожныя, канешне. Спадарства, напрыканцы нашага выдання навіны, якімі жывуць ва ўсім свеце, пасля 10 дзён у космосе экіпаж місіі Артэміс-2 вяртаецца дадому. Ужо хутка астранаўты на борце карабля «Арыён» павінны ўвайсці ў атмасферу Зямлі. Спадзяёмся, што без інцыдэнтаў прывадніца ў Ціхім акіяне для ўзбярэжжа Каліфорніі. Што праўда, вяртанне на Зямлю – найбольш небяспечны момант усяго падарожжа. Карабель уваходзіць у атмасферу на хуткасці каля 40 000 кіламетраў на гадзіну. А гэта стварае каласальнае трэнне ды нагрэў да прыкладна 3000 градусаў. Галоўная абарона – цеплавы шчыт, які павінен паступова згараць, адводзячы цяпло.
было. На зямлі астранаўтаў ужо чакаюць караблі ВМС ЗШ, верталёты, каманда ратавальнікаў, адмыслоўцы НАСА, якія цяпер адпрацоўваюць ратаўнічую місію. Далей без каментара. Гаспадарства розныя часткі свету, недзе зонды лётаюць, а недзе зонды рыхтуюцца да сустрэчы касмічнага карабля. На гэтым гаспадарства мы завершаем наше сённяшняе выданне. Для вас працавалі Анастасія Русецкая і Вітаўт Сіўчык. Да сустрэчы ў наступных эфірах. І зычым